В зялёным садочку, помогайте. Сухі дуб развіўся, быў добры сыночак, пока не жаніўся. А я буду два разы петь. А як ажаніўся, ды ўзяў сабе жонку, то зразу забыўся пра маці старонку. Ішоў сын дадому, маці жыта жала, сказаў: «Добры дзянёк», яна не адказала. Чаму ж моя маці така горда стала? Дык я ж за слязамі цябе не пазнала. Хватит табе, маці, так цяжка рабіць, поедем у город і будешь там жить. Пришла мать к сыну, стала у куточку: «Помый мне, дочушка, мою ты сорочку». «Не буду я мыть, нема где сушить, ковры дорогие, где будешь ходить?» «Хватит тебе, мати, по детях скитаться, пора тебе, мати, у гаёк собираться. Як будешь идти ты у гэты гаёчак, гляди, не забудься, покинь кошелечек. Коровку Захарку сама собирайся в тую пролетарку». Все. Нешта ж яшчэ, нешта ж яшчэ. Ну и все. В тую пролетарку. Ну что, на кладбище.